Верш Владимира Дубовки «Родная мова, цудоўная мова» читае Максим Алексеюк. Родная мова, цудоўная мова, ты наших думак уток и основа, матчын дарунак от самой колыски, ты самоцветом яскравая низка, кожны з іх барвы дзівосная мае, вечным огнем зіхаціць, не сгорая. Ты мне заўсёды была дапамогай, дзе б і якой не хадзіў я дарогай. Чую ў табе перазвоны крыніцы, чую ў табе і раскат навальніцы, чую павевы зялёнага бору, водгуле працы у родным прасторы. Кожнай драбнічкай ты варта пашаны, кожнае слова вякамі стварана, і на вякі яно жыць застанецца, вечнае так, як народнае сэрца.